Эфир телеканала працягваюць навіны Міншчыны. У студыі Ірына Смольская і сёння ў праграме. У глыбіні праблемы прыём грамадзян правёў старшыня Мінаблвыканкама Барыс Батура. Борис Васильевич нашу проблему наконец-то решил. Цудазаалогія ў Клецкім раёне у карову з'явілася адразу 4 цяляты. 4, конечно, это сенсация. Багатае нашчадства, рэпартаж Тацяны Крыштафович. Слуцкая скарбніца, гарадскі краязнаўчы музей адзначае юбілей. Каждый коллектив, который работал в разные периоды в музее, вносил свою лепту. Новых кіраўнікоў раёнаў прадставілі ў вобласці. Прэзідэнт Александр Лукашенко днямі раней даў згоду на прызначэнне Іллі Шацько старшынёй Мядзельскага райвыканкама. Паспяховы ў аграрнай галіне Клецкі раён цяпер узначаліць Геннадзь Салавей, які да гэтага часу працаваў у суседнім Нясвіжскім раёне на пасадзе першага намесніка старшыні выканкама, начальнікам управлення сельскай гаспадаркі і харчавання. Новыя кіраўнікі раённых адміністрацый, як і іх папярэднікі, у першую чаргу будуць працаваць над рэалізацыяй праграмы адраджэння і развіцця вёскі. Первоочередная задача, это, конечно, то, что было поручено, это модернизация и реконструкция молочнотоварных ферм. Мы ее должны выполнить и обязаны, потому что президент говорил, на самом деле сельскому хозяйству очень много внимания уделяется, но покуда этого спроса, который необходим, нет. Поэтому в следующем году это будет намного больше уделено со стороны государства внимания. Деньги вложены, но мы должны работать. Да іншых тэм, у Лагойскім раёне пры пажары загінуў чалавек. Агонь успыхнуў напярэдадні ў аднапавярховым драўляным доме ў вёсцы Гарбоўшчына. Ужо нежывога пенсіянера супрацоўнікі МНС знайшлі ў згарылым пакоі. Гаспадар дома пражываў адзін. За дзень да пажару яго ніхто не бачыў. Прычына ўзгарання высвятляецца. Вымушаны прыпынак давялося зрабіць машыністам электрацягніка Орша Мінск-Усходні. У вагоне ўзнік пажар. Агонь пашкодзіў унутранае аздабленне памяшкання. На шчасце, пацярпелых няма. Вядзецца следства. Цудазаалогія. У Клецкім раёне ў каровы з'явілася адразу 4 цяляты. Пры нараджэнні чацвераногі блізняты важылі каля 15 кілаграмаў. Выпадак гэты рэдкі і унікальны. Часцей за ўсё ў кароў нараджаецца адно цялё. Тройня з'яўляецца ў адной сярод 7000 буронак. Сёння нованароджаныя адчуваюць сябе добра і нават прыбаўляюць у вазе. За малымі уважліва сочаць цялятніцы. Дзіцянятам патрэбна спецыяльнае харчаванне. Рэпартаж Тацяны Крыштафович. Двайняты былі, трайняты таксама, а вось каб чацвярня клецкія жывёлаводы не памятаюць, аднак прыемныя падзеі былі невымоўна рады. Дети, пойдем, скорее сюда бегом. Скорее. З нованароджанай чацвёркі, на жаль, выжылі толькі трое. Адно цялё было зусім слабое, нават смактальны рэфлекс адсутнічаў. Таму малое пражыло ўсяго некалькі часоў, астатніх выхадзілі, выкармілі. Они у нас лежали в соломе, просто вообще укутаны, просто одно головки торчали. Выпивали они у нас сколько? 2 литры, и они трое не выпивали цяляток. Буквально 3 суток. И так. Но потом потихоньку начали подниматься. Коровы ў большасці аднаплодныя, адзначае галоўны заатэхнік. Цяляты-двайняткі бываюць, дарэчы, год ад году, іх нараджаецца ўсё больш. Коровы становятся высокапрадукцыйнымі. Доим мы сейчас на данном 16,3 на корову. За 10 месяцев надоили 6,93 плюс 720 килограмм. Высокопродуктивных коров на ферме чистится половина дойного стада. А вось і маці-гераіня для Салавейкі гэта другія роды. Год таму прынесла одно цялё, сёлета 4. Была коровка зусім непрыкметная, цяпер вядомая асоба. Чувствует она себя хорошо, есть хорошо, это молоко дае. Надой ее молока составляет на сегодняшний день 36 литров. Отец этих теляточек Одессон Галштино-Фризский, значит, завезено семьи с Америки. Я смотрела были у него двойни, были. Вот у этого быка, который осеменялся, эта корова осеменялась. Но 4, конечно, это сенсация. Калі пры нараджэнні малыя важылі ўсяго 14 кілаграмаў, сёння 25. Між тым, гэта і ёсць звычайная вага аднаго нованароджанага цяля. Малыя ўжо моцна трымаюцца на нагах і пакуль ні разочку не хварэлі.
Цяляты больш падобныя да маці, аднак характары ва ўсіх розных. Хто спрытнейшы, а хто і больш спакойны. Сёння цяляты актыўна бегаюць, гуляюць, растуць дапытлівымі і гарэзлівымі. Жывёлаводы за іх жыццё спакойныя. Тацяна Крыштафович, Дмітрый Травін, Міншчына. Лепшыя працаўнікі аграпрамысловага комплексу в области пойдуць на заслужаны адпачынак. 70 перадавікоў змогуць бясплатна падлячыцца ў беларускіх санаторыях. Адпачынак у айчынных здраўніцах – гэта ўзнагарода за прафесіяналізм і дасягненне ў рабоце. Сельгасвытворцы пройдуць аздараўленне ў санаторыях Мінскай, Гродзенскай і Магілёўскай абласцях. На кожны раён Міншчыны выдзелена па 3-4 пуцёўкі. Першая група адпачываючых заедзе ўжо ў бліжэйшыя дні. Працягваем выпуск. До конца году патрэбна максімальна забяспечыць інжынернай і дарожнай інфраструктурай зямельныя ўчасткі ў прысталіччы. Такое даручэнне даў старшыня Мінаблвыканкама падчас чарговага прыёму грамадзян. Барыс Батура выслухаў 15 зваротаў, і большасць з іх закраналі праблемы неабалуткаванасці кварталу індывідуальнай жылой забудовы. Жыхары пасёлка Ратамка, напрыклад, на працягу 3 гадоў не могуць усяліцца ў дамы, бо на тэрыторыі поўнасцю адсутнічаюць камунікацыі. Не зроблены дарогі, няма святла і вады. Прадстаўнікі кааператыва «Абчак-3» просяць дапамагчы ў газіфікацыі іх вёскі. Барыс Батура паабяцаў станоўча вырашыць праблемы ў бліжэйшы час. 2 недели сроку на то, чтобы разобраться по каждому массиву. Что мы можем сделать в следующем году? Максимально рассчитывая привести по инженерным сетям все эти участки для того, чтобы люди сдавали жилье. Мы были вынуждены записаться на прием к Борису Васильевичу, чтобы, скажем так, хоть как-то сдвинуть решение этих вопросов. По электричеству должны решить до конца года. По газу дать ответ, сказали, дадут ответ в течение 2 недель. С 2009 года как бы боролись за то, чтобы в нашей деревне был газ. Ну и вот это нас привело к Борису Васильевичу. И мы надеемся, что... То есть мы уже нас так обнадежили, что Борис Васильевич нашу проблему наконец-то решил, и нам пообещали, что у нас будет газ. Адпачынак у беларускім стылі. Першы ў краіне агратурыстычны курорт можа з'явіцца ў Валожынскім раёне. Гаспадары тамтэйшых вясковых сядзіб дасягнулі вялікіх поспехаў. У раёне ўжо створаны агратурыстычны кластар і інфармацыйны цэнтр, распрацаваны маршрут «Валожынскія гасцінцы». Абзавесціся уласным агратурыстычным курортам на Міншыне можа і Капыльскі раён. Тут таксама ёсць арыгінальныя домікі на вёсцы. Дарэчы, у агратурыстычныя комплексы ўводуць як прыватныя сядзібы, так і курорты, створаныя сельгаспрадпрыемствамі. І апошняе, Слуцкі краязнаўчы музей адзначае юбілей. 60 год таму 2 пакоі ў гарадскім доме культуры прынялі першыя экспанаты. Нацыянальнае адзенне, элементы побыту, партызанскія лістоўкі. З таго часу экспазіцыя слуцкай скарбніцы налічвае звыш 30 000 музейных прадметаў. Штогод фонды папаўняюцца ў сярэднім на 600 адзінак. Космас, этнаграфія, графіка. Перасоўныя выставы, творчыя сустрэчы са знакамітасцямі слуцкага края – гэта сённяшні музей. Апошнім часам тут з задавальненнем прымаюць удзел у шматлікіх, у тым ліку і сусветных праектах. За последнее время мы стали участниками проведения Ночи музеев. Показывали слуцкие пояса, показывали оригинальные Евангелия XVI века, сотрудничали с Национальным художественным музеем, показывали работы художников XIX века. Каждый коллектив, который работал в разные периоды в музее, вносил свою лепту по возможности. Возможности в разные периоды, в разные десятилетия, они были ведь разными тоже. Мне повезло на людей, которые работали тогда, но теперь коллектив, я хочу сказать, наверное, она более грамотный, более с прогрессивными взглядами на развитие музейного дела. І гэта ўсё, пра што мы паспяваем расказаць вам сёння. Добрага вам настрою і